Вітаю, з вами Аксана Вечара. Гэта значыць, у эфіры Беларусь 3 нацыянальны хіт-парад. Хутка каляды, сёння працягнем да іх рыхтавацца. Вывучым песні і зімовыя абрады. Але спярша развітаемся з пяцёркай выканаўцаў, за якіх вы недастаткова галасавалі на бягучым тыдні. І першай пакідае наша музычнае спаборніцтва спявачка Элен з трэкам «Пасадзіла Тэкля гарбузы». Пасадзіла Тэкля гарбузы, а па водзе сюды, туды. Стала Тэкля гарбуз забіраць, скуль узяўся Якаў, пачаў памагаць. Стала Тэкля гарбуз забіраць, скуль узяўся Якаў, пачаў памагаць. Ой, ты, Тэкля, Тэкля, голубы глаза, а ці пойдзеш, Тэкля, замуж за меня? Не пужайся, Тэкля, Тэкля, не ўцякай, на дварэ святочкі, у хату зазывай. Не пужайся, Тэкля, Тэкля, не ўцякай, на дварэ сваточкі, у хату зазывай. Тут гармонік грае, бубун б'е, а ўжо наша Тэкля за Якава ідзе. А ўсё вінаваты тыя гарбузы, што звілі па водзе сюды і туды. А ўсё вінаваты тыя гарбузы, што звілі па водзе сюды і туды. На зімовыя святы шмат варажылі. Пад абрус клалі жытнюю салому і білі па ёй кулакамі. Зерне збіралі ў горачку, і якая была вышэй, чорная ці жоўтая, вызначалі, уродзіць грэчка ці яравыя. А вось песня «Там на горачку» адпраўляецца адпачываць разам з Ангелінай Сямёхінай. Там на горачку, там на горачку, Там на горачку, на пригорочку торговала, продавала стара баба ложки. Я й богу ложки, поважуся ложки, перекшуся ложки. Адкуль взявся казаченька злості, я й богу злості, побажуся злості, перекшуся злості. Побил, поломал все бабины ложки, я й богу ложки, побажуся ложки, перекшуся ложки. Сам сел на коня, поскакал у лоски, я й богу ложки, побажуся в ложки, перекшуся в ложки. Там на горочку, ой да на пригорочку, там на горочку, на пригорочку. Яшчэ з-пад абруса дзяўчаты выцягвалі травінкі, і ў каго будзе даўжэйшая, лічылася, што тая і пойдзе першай замуж. І ўжо не скажа: «Ой, я хадзіла маладая», як спявае Таццяна Русак. Дарэчы, ёй мы таксама кажам да пабачэння. Ой, я ходила молодая, молодая по лугу. Ой, я гоняла шерые гуси по кругу. Ой, гиля, гиля, шерыя гуси додому. Ой, скучно стало селязеню одному. Ой, попускал ён крылья, перья, крылья, перья додолу. Ой, то не крылы, то дявочая краса. З зімовымі святамі звязана шмат народных прыкметаў. Напрыклад, калі да каляд выпадзе шмат снегу, то гэта ўспрымалася як знак на добры ўраджай збажыны. А вось пра каліну ўсё ведае Марыя Альховік. Аднак і яна выбывае з нашага вакальнага рэйтынгу. Чырвона каліна увесь свет закрасіла, чаго смутная, невясёлая, ці не матуля біла, чаго смутная, невясёлая, ці не матуля біла, матуля не біла, сама засмуціла, што не даў мне Бог, не судзіў мне Бог, каго верна любіла. Што не даў мне Бог, не судзіў мне Бог, каго верна любіла. Пайду я да броду па воду. Ой, прыстану ж я, ой, прыгляну ж я, ці харошага роду. Ой, прыстану ж я, ой, прыгляну ж я, ці харошага роду. Калі напярэдадні каляд шэрань, іней, зорнае неба і месяц у ноч, як спявае Тацяна Глазунова, то будзе добры ўраджай грыбоў і грэчкі. Толькі згаданая артыстка не сабрала ўраджаю вашых галасоў, сябры. Што за месяц, што за ясны? Што за месяц, што за ясны, што за ясная зара, што за міленькі дружочак, вечар прыйдзе, пяць няма. Што за міленькі дружочак, вечар прыйдзе, пяць няма. А на шосты ён прыходзіць: «Здравствуй, любая моя, шукай сабе чарнабрыўца, бо я еду да вянца. Шукай сабе чарнабрыўца, бо я еду да вянца». Народныя прыкметы былі на кожнае свята. Напрыклад, на Вадохрышча лічылі, што калі мяцеліца, то добра будуць раіцца пчолы. А я чую, што ўжо раяцца артысты, якія жадаюць вярнуцца ў дзесятку лідараў. І першымі мараць патрапіць у топ-10 удзельнікі гурта «Весялуха Нью» з новай кампазіцыяй «А ў ляску». А ў ляску, ляску, на жоўтым пяску, спявайце, дзеўкі, спявайце. Стаіць святліца з трыма вакнамі, іграйце, хлопцы, іграйце. А ў той святліцы жыве Марылька, спявайце, дзеўкі, спявайце. Пайшла Марылька кубачкі мыць, іграйце, хлопцы, іграйце. Кубачкі мыла, кальца згубіла, спявайце, дзеўкі, спявайце. Прыйшоў Іванька, калечка знаеш, іграйце, хлопцы, іграйце. У правай руцы калечка лясе, спявайце, дзеўкі, спявайце. За леву ручку Марыйку вядзе, іграйце, хлопцы, іграйце. А ў той святліцы жыве Марылька, спявайце, дзеўкі, спявайце. А ў ляску, ляску, на жоўтым пяску, спявайце, дзеўкі, спявайце. У зімовыя святы дзяўчаты варажылі на суджанага. Яны вылівалі растоплены воск на ваду, і калі угадваўся меч, то жаніх будзе жаўнерам, а калі саха, то багатым гаспадаром. У тэму зараз будзе трэк «Вышла замуж маладая» у выкананні Кацярыны Якухна. Вышла замуж молодая, ой-я-ё. Вышла замуж молодая, моя долечка лихая, а зязюля все куе. Вышла замуж молодая, моя долечка лихая, а зязюля все куе. Вару суп, а ён рэдкі, ой-я-ё. Вару суп, а ён рэдкі, мяшу хлеб, а ён ліпкі, а зязюля ўсё куе. Вару суп, а ён рэдкі, мяшу хлеб, а ён ліпкі, а зязюля ўсё куе. Раз я яму дагадзіла, ой-я-ё, раз я яму дагадзіла, каву з буракоў зварыла, а зязюля ўсё куе. Раз я яму дагадзіла, каву з бураком зварыла, а зязюля ўсё куе. Ён да мяне з кулакамі, ой-я-ё. Ён да мяне з кулакамі, чаму кава з буракамі, а зязюля ўсё куе. Ён да мяне з кулакамі, чаму кава з буракамі, а зязюля ўсё куе. Чаго б'еш, чаго лаеш, ой-я-ё. Чаго б'еш, чаго лаеш, як узяў, такую маеш, а зязюля ўсё куе. Чаго б'еш, чаго лаеш, як узяў, такую маеш, а зязюля ўсё куе. Варажба суправаджалася прыгаворамі, просьбамі, з якімі дзяўчаты звярталіся да вышэйшых сіл і распавядалі пра сябе. Такім прыгаворам, просьбай магла б стаць песня «Расказалі пра мяне маладзіцу» у выкананні Валянціны Альшанскай. Рассказали про мяне молодицу, рассказали про мяне небылицу, что я молода была, неразумною росла, что не умела я ни ткать, ни прасти. Что не мела я чаго одевати, что не мела я чаго обувати, а я молода была, неразумною росла, до суседок не пошла позычати. Як пошла я молода лугавиной, обвелась я уся лопушиной, ды поехала, взяла до соседнего села на беседу до Иванки суседа. Чарка кругом поплыла медовая, да у скоки я пошла молодая. Лопушина, як у сне, разлетелась на мне, утекали гости все, ой, на дому. Только Янка мой решил тут застаться, целоваться и он пошел обдыматься. А я молода была, неразумною росла, я не стала от его отбиваться. Никуды я не пошла с чыстае хаты. Са мной Янка малады, сухаваты. Восем детак нараджу, а суседкам я скажу: трэба восенню лічыць куранят. Любоўныя зімовыя абрады не толькі вызначалі сацыяльны стан, але і знешнасць, і характар хлапца і дзяўчыны. Так хараство будучай нявесты параўноўвалі з чырвонай калінай, пра якую заспявае Ганна Трубяцкая. Ой, ты, калінушка червоная, чаго ж ты пахілілася? На табе лісціка зялёна, чаго ж ты зажурылася? На табе лісціка зялёна, чаго ж ты зажурылася? Ой, ты, дзяўчына чарнаброва, шчаслівай урадзілася. Бяленька лічка, чорныя бровы, чаго ж ты засмуцілася? Бяленька лічка, чорныя бровы, шчаслівай урадзілася. Любіла хлопца маладога, да й горка разлучылася. Ой, ты, калінушка червоная, ты знаешь, што така любоў. Ты адгадай, моя каліна, ці вернецца мой мілы зноў? Лічылася, калі ў нядзелю рана-рана кінуць камень у раку ці ў студню, то па тым, як ён пойдзе на дно, можна было судзіць, наколькі лёгкім будзе будучае сямейнае жыццё. А што ў нядзелю рана-рана робіць Кацярына Худзінец, мы зараз даведаемся. У нядзелю рана-рана на базар я собралась. Разбудила своего мужа, ды повезла продавать. Разбудила своего мужа, ды повезла продавать. Покупайте человека, ён хороший у мяне. Не п'е водку і не курыць, шчэ й жану сваю не б'е. Не п'е водку і не курыць, шчэ й жану сваю не б'е. Но отдать же мне пришлося, подышла до нас одна. Заплатила мне 7000, да милого повела. Заплатила мне 7000, дай милого повела. Усяго я накупляла, дай поехала домой. Толькі ноч па Тут жанчыны не купляць чужых мужчын. Уцячэ да сваёй жонкі, дай астанешся ні з чым. Уцячэ да сваёй жонкі, дай астанешся ні з чым. Лічылася, што на першую куццю апоўначы любое стварэнне размаўляе чалавечаю моваю. Падазраю, што кожная істота прамовіла, што самы час знаёміцца з дзесяткай лідараў нашага хіт-парада. І адкрывае нашу турнірную табліцу сёння Іна Міхалюк з трэкам «У цёмным лесе». У темном лесе собаку гича, у темном лесе собаку гича, а мужик жонку додому клича. У темном лесе собаку гича, а мужик жонку додому клича. Ты жонка Ганна, хлопцам падманна, ты жонка Ганна, хлопцам падманна, хоць мужа маеш, а ўсім маргаеш. Ты жонка Ганна, хлопцам падманна, хоць мужа маеш, а ўсім маргаеш. Ты ж мой миленький, я ў чым павінна, ты ж мой миленький, я ў чым павінна, што за мной хлопцы, як за дзяўчынай. Ты ж мой миленький, я ў чым павінна, што за мной хлопцы, як за дзяўчынай. Ой, жонка, жонка, досыць ілгаці, ой, жонка, жонка, досыць ілгаці, бо я застаўлю праўду сказаці. Ой, жонка, жонка, досыць ілгаці, бо я застаўлю праўду сказаці. Калі ж, миленький, ты мне не веришь, калі ж, миленький, ты мне не веришь, повесь звоночек на подолочек. Калі ж, миленький, ты мне не веришь, повесь звоночек на подолочек. Як хто затронет звонок, зазвонить, як хто затронет звонок, зазвонить, а ты пачуеш, мяне ўратуеш. Як хто затронет звонок, зазвонить, а ты пачуеш, мяне ўратуеш. Звоночек звонит в саду ля хаты, звоночек звонит в саду ля хаты, а муж не чуе, ён глухаваты. Звоночек звонит в саду ля хаты, а муж не чуе, ён глухаваты. Песню «Ой, там каля рэчкі» хутчэй можна аднесці да купалля. Але ў гэтага свята шмат агульнага з калядамі. І там звяры і птушкі ноччу могуць авалодаць чалавечай мовай. Вы, напэўна, здагадаліся, што на дзевятым радку сёння Сяргей Шмацько. Там каля рэчкі, там каля броду клікаў казак дзеўку камору, клікаў казак дзеўку камору. Не пойду, казача, з табою ў камору, я ж маладзенька, баюсь нагавору, я ж маладзенька, баюсь нагавору. Раз, два, три, каліна чарнявая, дзяўчына ў саду ягоду брала. Раз, два, три, каліна чарнявая, дзяўчына ў саду ягоду брала. Не бойся, дзяўчынка, не бойся нічога, казак маладзенькі не зробіць благога, казак маладзенькі не зробіць благога. Всю ночку не спала, пад ранак заснула, казак насмяяўся, яна не пачула, казак насмяяўся, яна не пачула. дзяўчына в саду ягоду брала. Мылом намывайся, пивом напивайся, каб маці не знала, з кім ноч начавала, каб маці не знала, з кім ноч начавала. А бацька дазнаўся і маці узнала, з кім любая дочка всю ночь начавала, з кім любая дочка всю ночь начавала. Цяпер жа ты доню, ні дзеўка, ні жонка, цяпер жа ты доню, людзям пагаворка. Ой, у нас ёсць навіна, што беларускія этнографы зафіксавалі каля 20 абрадаў для прадказвання будучыні ў зімовы перыяд. А ў нас зараз прагучыць аднайменная песня. Вось такую будучыню я магу прадказаць для Мікалая Колкі Алфімова, які сёння восьмы. Ой, у нас ёсць навіна, што удовушка малада. Ох, Ліда, ой, люлі, што удовушка малада. А дзе месяц без зара, там гуляла удава. Ох, Ліда, ой, люлі, там гуляла удава. Там гуляла удава, да й родила сыны два. Ох, Лида, ой, люли, да й родила сыны два. Да й родила сыны два, да и Ванюшу и Василя. Ох, Лида, ой, люли, да и Ванюшу и Василя. Дай Ванюшу и Василя в черный полох справила. Ой, Лида, ой, люли, черный полох спалила, черный полох спалила, да й у човень злажила. Ох, Лида, ой, люли, да й у човень злажила. Човен злажила, да й на воду пустила. Ох, Лида, ой, люли, да й на воду пустила. А ты тихая вода, калыши яе дитя. Ох, Лида, ой, люли, калыши яе дитя. Ты, чароте, не шуми, я и сынов не буди. Ой, люли, да люли, я е сынов не буди, не буди, не буди, не буди, не буди, не буди. Ой, хадзема, жонка, кажа лірычны герой у наступнай песні. Магчыма, ён заклікае паклікаць на шчодрую куцю бяднейшых прадстаўнікоў роду. Была і такая традыцыя. На сёмай пазіцыі са згаданым трэкам размясціліся Алеся Дзяржавец і Александр Салаўёў. Ой, хадзема, жонка, ой, хадзема, жонка, ой, хадзема, жонка, ў поле жыта жаті. Ой, я пайду, а жаць не буду, болеть моя голова, а я нездоровая. Ой, я пайду, а жаць не буду, болеть моя голова, а я нездоровая. Ой, хадзема, жонка, ой, хадзема, жонка, ой, хадзема, жонка, ў поле грэчку рваці. Ой, я пайду, а я рвать не буду, бо та гречка чорна, а я не проворна. Ой, я пайду, а я рвать не буду, бо та гречка чорна, а я не проворна. Ой, Хадзема, жонка, ой, хадзема, жонка, ой, хадзема, жонка, буракі палоці. Ой, я пайду, а палоць не буду. Буракі ў даліне, баліць мяне ў спіне. Ой, я пайду, а палоць не буду. Буракі ў даліне, баліць мяне ў спіне. Ой, хадзема, жонка, ой, хадзема, жонка, ой, хадзема, жонка, да кума ў госці. Ой, дай Божа, 100 гадоў пражыці, цераз дзень, цераз два да кумы хадзіці. Ой, дай Божа, 100 гадоў пражыці, цераз дзень, цераз два да кума хадзіці. Сярод зімовых святаў ёсць Васілёў вечар, які адзначаецца напярэдадні Новага года. Названае свята ў гонар земляроба Васіля з вострава Крыт. У песнях часта згадваецца рэфрэн «Васіль ты, Васіль». А ў нас зараз замест яго будзе песня пра Іванку, якая была б больш актуальнай на Купалле. Магчыма, таму вы аднеслі Святлану Шыманскую і Віталя Гардзея на шостую прыступку. Иванка ты, Иванка, сорочка вышиванка, высокий да стромки, высокий да стромки, ще на бороді ямка. Высокий да стромки, высокий да стромки, ще на бороді ямка. Маруся ты, Маруся, люблю цябе я зроду. Люблю дзівіцеся, люблю дзівіцеся, як ты ідзеш па воду. Люблю дзівіцеся, люблю дзівіцеся, як ты ідзеш па воду. Най, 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 най. Най, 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 най. Як ты ідзеш па воду, Я иду по воду, вяртаешся з вадою. вяртаюся з водою. Люблю дзівіцеся, люблю дзівіцеся, Маруся, я табою. Люблю дзівіцеся, люблю дзівіцеся, Маруся, я табою. У полі два дубочки, Полі два дубочки, абодва зелененькі. абодва зелененькі. Мяне два хлопца любяць, мяне два хлопца любяць, абодва маладзенькі. Мяне два хлопца любяць, мяне два хлопца любяць, абодва маладзенькі. Для дзяўчат, на думку фалькларыстаў, у зімовы перыяд уласціва імітатыўная магія. Гэта калі падобнае выклікае падобнае. Падобна, што зараз на пятым месцы будзе Алена Шэўчык з трэкам «Ой, дзеўкі». Ой, девки, девки, не теряйте силки. Ой, рано, рано, не теряйте силки. Бо не па мору свішчыць, запытваецца ў сваёй песні Настасья Воранова. А можа, гэта суджаны, на якога варожаць зімой дзяўчаты. Давайте паслухаем. Як і тыдзень таму, у Настасі чацвёртая пазіцыя. Ах, той, той, ды па мору свішчыць, ах, той, той, ды па мору свішчыць. Селязень вудачку ішчыць, селязень вудачку ішчыць. Не лятай, селязень, за мною, ой, не лятай, селязень, за мною. Не буду брукаваць з табою, ой, не буду брукаваць з табою. Ах, той, той, ты па саду ходзіць, ах, той, той, ты па саду ходзіць. Іванечка, Манечку ішчыць, Ванечка, Манечку ішчыць. Не ходи, Ваня, за мною, ай, не ходи, Ваня, за мною. Не буду горовать с тобою, ай, не буду горовать с тобою. Яшчэ існуе ўзімку такая варажба, як апаланне, калі высыпаюцца ці выцягваюцца паяскі дзяўчат, якія выйдуць замуж. Дзяўчыну, якая выцягвае, называюць апалайніцай, а звяртаюцца ў гэты час да святога Апаласа. А адкуль выцягваюцца гэтыя паяскі? А чаму б не з-пад белага камушыка, як у песні Юліі Захаравай і Валянціна Кірыленкі. Яны сёння трэція. З-пад белага камушыка вадзіца бяжала, вайля, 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 галюшкі, вадзіца бяжала, вайля, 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 галюшкі, вадзіца бяжала. Там милая вельвяліла, туга выжимала, вайля, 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 галюшкі, туга выжимала, вайля, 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 галюшкі, туга выжимала. Туга, туга выжимала, ды милога ждала, вайля, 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 галюшкі, ды милога ждала, вайля, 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 галюшкі, ды милога ждала. Едзе, едзе, мои миленькие, ды на сивом коню, вайля, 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 галюшки, ды на сивом коню, вайля, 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 галюшки, ды на сивом коню. Наем шапочка рожками, головка с кудрами, вайля, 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 галюшки, головка с кудрами, вайля, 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 галюшки, головка с кудрами. З-пад белага камушыка вадзіца бяжала, вайля, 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 галюшки, вадзіца бяжала, вайля, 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 галюшки, вадзіца бяжала. З Затупалі сівы коні на памосце, спявае Настасья Рачыцкая. Так і хочацца працягнуць. Прыехалі да вас госці, не старыя, не малыя, каляднічкі ўдалыя. Але гэта, як кажуць, ужо зусім іншая гісторыя і іншая песня. А якім будзе працяг узгаданай кампазіцыі, зараз пачуем. Другі радок. Затупали сивы кони на помосте, приехали, Манечка, ой, твои гости. Замкни, замкни мяне, мамка, у камору, каб не взяли гостики, ой, ды с собою, каб не взяли гостики, ой, ды с собою. Ці ж я тебе, моя донька, гадавала, чтоб я в тебе у камору, ой, замыкала. Ці ж я в тебе, моя мамка, не горую, что отдаешь мяне замуж, ой, молодую, что отдаешь мяне замуж, ой, молодую, молодую. Дай купи мне зязюленьку, ой, луговую, луговую, луговая зязюленька будет куковать, будет мяне молодую, ой, рано побужать, бо чужая мамка не побудит, только выйди на улицу, ой, дай посудить ленивое, ой, чужое дитя, дай посудить ленивое, ой, чужое дитя. Дай посудить ленивое, ой, чужое дитя. Яшчэ моладзь любіла варажыць, калі збіралася ў каго-небудзь пад вакном і падслухоўвала. Звычайна задавалася пытанне, і першае слово, якое чулі, успрымалася як кіраванне да дзеяння. Сядь, не рабі, ідзі і гэтак далей. А калі падслухаць нас, то зараз вы толькі пачуеце, як размеркаваліся месцы з 10 па другое. У темном лесе сова, Десятая Інна Михалюк. Сова кугіча, а мужик жонку додому клича. У темном лесе сова кугіча, а мужик жонку додому клича. Там каля рэчкі, там каля Сергей Шматько на девятом месцы. Казак дзеўку камору, клікаў казак дзеўку камору. Не пойду, казача, з табою ў камору. Я ж маладзенька, баюсь нагавору. Я ж маладзенька, баюсь нагавору. Ой, у нас ёсць навіна, што Восьмы Николай Колка Алфимов. Ох, Ліда, ой, люлі, што удовушка молода, а дзе месяц без зара, там гуляла удава. Ох, Ліда, ой, люлі, там гуляла удава. Ой, ходема, жонка, ой, ходема, Олеся Державец и Александр Соловьев на сёмой приступцы. Ой, я пойду, а жить не буду. Болеть моя голова, а я нездоровая. Ой, я пойду, а жить не буду. Болеть моя голова, а я нездоровая. Иванка ты, Иванка, Шостая Светлана Шиманская и Виталь Гордей. Високі да страмкі, високі да страмкі, ще на бороді ямка. Високі да страмкі, високі да страмкі, ще на бороді ямка. Ой, девки, девки, Алена Шевчик на пятой позиции. силки. Ой, рано, рано, не теряйте силки. А хто і той, йди по мору свищи. На чацвёртым радку Настасся Воранова. Ой, ды па мору свішчыць. Селязень вудачку ішчыць. Селязень вудачку ішчыць. З-пад белага камушыка вадзіца. Юлія Захарова і Валянцін Кірыленка трэція. Лялюшкі, вадзіца бяжала. Ой-ля, ой-ля, ой, лялюшкі, вадзіца бяжала. Там милая бельбяліла, туго выжимала. Ой-ля, ой-ля, ой, лялюшкі, туго выжимала. Затупалі сівы коні на памосце. На другім месцы Настасся Рачыцкая. Ой, твае госці, замкні, замкні мяне, мамка, у камору, каб не ўзялі госцікі, ой, ды з сабою, каб не ўзялі госцікі, ой, ды з сабою. Існавала і такая незвычайная варажба. Калі ўзяць апоўначы курыцу з пеўнікам у хату і пасыпаць зерне, то па тым, хто будзе першым дзяўбці, можна вызначыць, хто будзе весці рэй у будучай сям'і. Курыную тэматыку працягне песня пра яечка у выкананні Дар'і Свібовіч. Чацвёрты тыдзень запар яна першая на фінішы нашага вакальнага марафона. Віншуем і слухаем трек пераможцы. Ой, жо недалечка, чырвонае яечка. Ой, рана раненька, рана раненька, чырвонае яечка, чырвонае яечка. Гей! Ой, ты жаворонку, ранняя пташенька. Ой, рана раненька, рана раненька, ранняя пташенька, ранняя, ранняя пташенька. Ой, чаго ж так рана з выр'я прыляцела? Ой, рана раненька, рана раненька, з выр'я прыляцела, з выр'я прыляцела. Хо-хо. Ха-ха. Мяне пташкі білі, з выр'ечка ганілі. Ой, рана раненька, рана раненька, з выр'ечка ганілі, з выр'ечка ганілі. Купла разбіралі, яйкі выкідалі. Ой, рана раненька, яйкі выкідалі. А я не стерпела, до вас прилетела. Ой, рана раненька, рана раненька, до вас прилетела, до вас прилетела. Нагадаю, што прагаласаваць за кампазіцыі можна на сайце тэлеканала Беларусь 3. Гэткім чынам мы пачулі сёння не толькі зімовыя песні, але і даведаліся пра абрады, прыкметы, варажбу. Працягнем знаёмства з імі праз тыдзень. Да пабачэння.